Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі, в нашому духовному храмі, молитви, розважання про Божє, святое, яке освячає нас, наші душі. І, шановні, під опікою слуги Божа Едварда Войніловича, ми в радості духовної протягуємо наші розважання. 14 лютого, ось ці дні, католицький повсюдний костюл означає велике свято, вшанування святих Кирила і Мефодія, опікунов Європи. Їх візерунок, образ перед нами, а Білорусь належить до Європи. Так що це і так само всіх нас велике свято, але Кирил і Мефодій, які вшановуються і Сходньою, і Західною церквами, костюлами, це у всіх нас, християнів, православних і католиків, свято велике. Православна церква означає це свято 24 мая, травня. У православ'ї так само канонізовані святые Кирилл и Мефодий як ровноапостольні, тобто до рангу вшанування як 12 апостолів. Тому ми сьогодні менавіто розважимо кришечку над цими святими постачами. Це святі мужі, освітники славянських народів, наших предків. Нас з вами, шановні католики і православні. Тому і вшановуються вони костюлом і церквою на наших землях. В цей день служаться урочисті набоженства, вдячності Господу, менавіто за цих святих мужів і просьби їх заступництва перед Богом за всіми нами. Святий Кирил і Мефодій жили і дійничали в 9 столітті. 815 год по 885 від народження до доходу до Господа. Брати з города Салунія, сучасної Салоніки, Греція, проповідники християнства і освітники славян, створальники славянської азбуки, нашої. Перекладали з греческой мови на славянскую Библию и богослужебные книги. Есть неподтвержденные до конца историчные крыницы, что мать святых Кирилла и Мефодия была славянка. Кирилл и Мефодий виконували свою апостольскую послугу серед славян у єдності з патріархальним костюлом у Константинополі і Римським костюлом, який підтвердив і благословив їх місію. Таким чином, вони посвідчили єдність Христового костюла Сходу і Заходу. Рихтуючись до діяльності на новій території, Кирила разом з братом створив 38-літерний алфавіт, увели в літургію славянську мову, яка адлюстровувалася греческим алфавітом. Це письмо назвали глаголицею, у якої доволі докладно записані фонеми старослав'янської мови, зрозумілі новому народу Божому. Потім один з учнів святого Мефодія ввів це письмо прописні греческої літери. Такое письмо назвали кириллицей. Так повстала славянская письменность. Святые Кирилл и Мефодий проводили миссии на Аравийском полуострове, у Болгарии и в Крыме серед хазар 861 год. Після місії брати накерувалися в Рим і до святого престолу апостола Петра. Своїм свідченням завоювали серця папи Адріана II.
Яны прывезлі ў падарунку папе реліквії, мошчы астанкаў святого папы Клімента, якія знайшлі в Крыме, в горадзе Херсонесе. Таму мы і маем вось гэтую літургію, якая кіруе да нас менавіта на славянскай мове, Слова Божае. Да гэтага часу, на працягу 9 стагоддзяў, святыя літургіі служыліся толькі на 3 мовах: лацінскай, грэчаскай і яўрэйскай. Неўзабаве пасля гэтага Кірыла, стомлены місійным служэннем і цяжкасцямі доўгага падарожжа, бо яны падаражавалі да Рыму, і памёр там в 869 годзе в адным з манастыроў, святы Кірыла. Пасля смерці Кірыла яго справу працягнуў брат Мефодій, які стаў архібіскупам Сірміі з юрысдыкцыяй над Маравіяй і Паноніяй. Мефодій памёр в 885 годзе у Веліградзе, у Маравіі. Это 277 километров от Праги. И в Риме, в базилице святого папы Клеменса, в апсиде верхнего храма, можна ўбачыць вялікую сярэднявечную мозаіку, якая прадстаўляе Ісуса Христа, а побач з ім братоў, святых Кірыла і Мефодія. В гэтай жа базиліцы ім прысвечана багата паліхрамаваная капліца, в якой прыгаданы сцэны з жыцця абодвух святых. Вялікіх апосталаў славян ставілі ў прыклад у сваіх урачыстых прамовах папы Леон XIII, Піус XI, Ян XXIII, Павел VI і Ян Павел II, уводзячы іх штогадовы ўспамін в ранг свята і аб'яўляючы апекунамі Европы. У 1980 годзе папа Ян Павел II святы абвясціў Кірыла і Мефодія менавіта апекунамі Европы в 1980 годзе. 5 ліпеня у Чехії і Словакії азначаецца свята гадавіна прыбыцця місіянераў святого Кірыла і Мефодія на гэтыя тэрыторыі. І гэтае свята мае таксама ранг дзяржаўнага свята. У мінулым годзе, перад святам святых Кірыла і Мефодія, в касцёле на Залатой Горцы у нас была арганізавана калядная вечарына з удзелам хору «Голас душы». Ініцыятарам я выступіў як пробашч касцёла святых Сімона і Алены з нагоды прэзентацыі велічных абразоў святых Кірыла і Мефодія і святой Людмілы і святого Вацлава, галоўных апекуноў Чэхіі, выкананых вядомаю мастачкаю нашаю Ядвігаю Сенька. Святая Людміла, 9 стагоддзе, княжна, прыняла хрост ад святого Мефодія у 871 годзе. З'яўляецца галоўнаю апекункаю Чэхіі. Святы Вацлаў, внук святой Людмілы, король Чэхіі, святы і апекун Чэхіі. Таму абразы прысвечаны
для алтара в чырвоным касцёле з умоваю, што яны будуць складзены, дакрануты і пасвенчаны ў Празе, дзе спачываюць реліквіі мошчы святой Людмілы і святого Вацлава в касцёле базыліцы святого Віта. Многія з вас былі, ведаеце, дзе менавіта гэтыя саркафагі знаходзяцца. І Мефодія, як ведаем, в Веліградзе, няхай крышачку далей, але таксама, каб гэтыя іконы набралі менавіта гэтую таксама ауру святасці, што яны былі дакранутыя менавіта да тых святых. Таму вось такой задумаю, каб в касцёле святых Симона і Алены, на превеликий жаль, які цяпер закрыты, але што там вызначены алтар, і менавіта гэтыя абедзве іконы зробленыя менавіта каля святого Юды Тадеуша, як памятаеце, гэты бакавы алтар, дзе яны будуць насупраць апекуны Чэхіі, але святая Людміла, яна вельмі вшановуецца во всей просторы славянской до Владивостоку. Святая Людмила. Колькі у нас імёнаў іменінніц святой Людмилы. Вацлав таксама, Кирилл, Мефодий. Таму вось такая была задума. І гэтая просьба і варунак, які мы зобов'язаныя выканаць, каб асвячэнне гэтых абразоў было ў Празе. Бо гэтыя абразы дар, падарунак ад вернікаў хрысціянаў, каталікоў і праваслаўных Чэхіі для Беларусі. Каталікоў і праваслаўных, якія будуць знаходзіцца у чырвоным касцёле. Яны там таксама, хоць касцёл цяпер закрыты. Але спадзяемся, бо планавалі в мінулым годзе паехаць да Прагі, але розныя перашкоды былі. Плануем в гэтым годзе, ці 5 ліпеня, ці на Велікдзень, хутчэй, пазней, але гэтую трэба выканаць. І таксама спадзяемся, што атрымаць і реліквіі мошчы святых з Прагі. Для хрысціянаў Беларусі, падкрэсліваю, всіх хрысціянаў, а не толькі каталікоў. На ўрачыстасці на Залатой Горцы мінулым годзе прысутнічаў шаноўны мітрапаліт архібіскуп Йосіф, святары, прысутнічаў пасол Чэхіі, шаноўны Тамаш Крыл, і ўсе супрацоўнікі амбасады, як і прадстаўнікі іншых пасольстваў, акрэдытаваных у Беларусі. І гэта знакавая была падзея урачыстасці, прэзентацыі абразоў святых Кірыла і Мефодія і святой Людмілы і святого Вацлава. Са святам хрысціяне каталіцкага і праваслаўнага веравызнання, шанавальнікі святых Кірыла і Мефодія, іменіннікі, іменінніцы, са святам вас, ваших дзяцей, родзічаў, якія з вами, якія далёка ад вас. Як велічна гэта гучыць. Духовная гармонія, якая яднае неба з зямлёю. Калі яны, нашыя браты, Кірыл і Мефодій, то і мы паміж сабою, браты і сёстры, в Христе Ісусе. Один Господь Бог, один Хрост, один Христос Збаўца, одно небо. Шануем святых Кирилла и Мефодия, попросим в молитве дай Отца Небесного благословления. Схилите ваши головы. Ойче наш, який есть на небе, святися ім'я Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя,
як у небі, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога, бо Твоё валадарства і моц, і хвала навеки. Амен. Благословление Бога Всемогутного, Отца і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас, на ваші сім'ї, дітей і родних, і застанеться назавсёди. Амен.